Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы, які можна, як звычайна, не толькі слухаць, але і глядзець праз акаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакце, на канале YouTube. На маёй асабістай старонцы ў Фейсбуку таксама ўжо пачаўся стрым. У пятніцу 1 сакавіка кіраўнік Беларусі правёў вялікую размову с экспертами, журналистами, политиками, депутатами и іншими людьми. Всего там собралось под 200 человек, может больше. Закранались самые разные аспекты нашего життя, как социального, так и политичного, как внутрипалітичного, так и знешнепалітичного. Гучали некие попроки у бок Польши, говорили про взаимоотносины с Россией и гэтак далей. Якія высновы з гэтага можна зрабіць? Дакладней, подвядзем высновы палітычнага аспекту размовы с Александром Лукашенко, с прысутнымі ў зале, скажем так, с моим сённяшнім гостем. А гэта кіраўнік экспертнай ініцыятывы «Мінскі дыялог» Евген Прыгерман. Добрый день, Евген. Добрый день. Евген, увогуле, што вы чакалі пачуць падчас гэтай сустрэчы? Ну, вот вы паколькі больш займаецеся і там палітычнай аналітыкай, палітолог, знешняй палітыкай цікавіцеся. Вот з гэтага ці чакалі, што вот нейкія такія інсайды прагучаць ад кіраўніка Беларусі? Ну, мы прызвычаіліся, што кожны раз нейкія такія цікавосткі гучаць, але я не думаю, што я чакаў нечага такога рэвалюцыйнага і зусім новага. Дарэчы, вось я займаюся выключна якраз такі знешняй палітыкай і бяспекай, і ў гэтым плане ўсё, што мы пачулі, яно уже гучала неаднаразова раней, яно было бачна так ці інакш праз практычныя дзеянні беларускай дыпламатыі, якія мы таксама назіраем уже не першы год. Таму я не скажу, што тут былі нейкія такія ўжо зусім навінкі. Адзінае, што мяне так для мяне стала нечаканасцю, гэта вось тыя заявы, што былі зробленыя датычна ўжо ўнутрапалітычных справаў, развагі наконт магчымай змены канстытуцыі, наконт таго, што калі пачнецца час палітычнага транзіту, важна, каб у Канстытуцыі было больш паўнамоцтваў зафіксавана не за прэзідэнтам, а за іншымі галінамі ўлады. Мне здаецца, гэта у першы раз вось менавіта такім чынам было сфармулявана, і ў прынцыпе мы ўсе разумеем, што гэта, канешне, прынцыпова важна. Гэта, па сутнасці, пытанне нумар адзін для, калі хочаце, будучыні суверэннай Беларусі. І іншая справа, што мы будзем глядзець, як гэта ўсё будзе развівацца, наколькі тое, што было сказана Александром Лукашенко, будзе ажыццяўляцца, ці будуць нейкія іншыя працэсы. Хутчэй за ўсё, тут, калі людзі пабачаць, што пачынаюцца вось нейкія штуршкі ў гэтым накірунку, тут будуць велізарныя імпульсы, каб стрымаць нейкія працэсы, каб паскорыць, але самі вось развагі былі цікавыя. Я, ў прынцыпе, задаволены тым, што яны пачалі вось гучаць у публічнай сферы. Ну, давайте мы больш падрабязна да гэтых унутрыпалітычных таких аспектаў крыху пазней. Зараз па знешнепалітычных адразу фактычна з першых слоў пачатку размовы прагучаў такі закід у бок Польшчы, пачынаючы ад таго, колькі запланавана ў бюджэце Польшчы выдзеліць на абарону, там 50 з нечым мільярдаў долараў і гэтак далей. Што такое? Вот мы памятаем, некалькі гадоў таму у нас былі напружаныя адносіны з Польшчай. Гэтая напруга вяртаецца ці ў чым прычына? Ну, зноў жа, гэта ж не першы раз прагучалі гэтыя словы. Некалькі тыдняў таму Александр Лукашенко прызначаў новага амбасадара ў Польшы і казаў літаральна тое ж самае. Проста вось гэтыя апошнія лічбы пра ваенны бюджэт Польшы, яны якраз такі з'явіліся літаральна праз некалькі дзён да вось гэтай вялікай размовы. Таму, я думаю, ён на іх спаслаўся. Я не бачу тут ніякіх зменаў вектараў, не бачна, якім чынам і чаму Беларусь мусіць прыпыніць вось той працэс нармалізацыі, калі ён будзе падаўжацца з Польшай, які доўжыцца ўжо некалькі гадоў. Але ж з іншага боку, Александр Лукашенко, ён, канешне, мае там свой рытарычны стыль, мы да гэтага таксама прызвычаіліся, і ён можа некаторыя акцэнты рабіць большымі, чым яны ёсць, вось менавіта праз рыторыку, але агулам тое, што ў Польшы з'яўляюцца нейкія там дадатковыя вайсковыя фармаванні, павялічваецца вайсковы бюджэт, гэта
не наўпрост, але ўскосна выклік для Беларусі. Вось гэта тое ж самае, што тычыцца форта Трампа, чаму тут у Беларусі ўсе ўзбудзіліся. Я сам пісаў некалькі артыкулаў, дзе тлумачу, чаму гэта дрэнна не толькі для Беларусі, але для рэгіянальнай бяспекі. Но тое ж самае і вось тычыцца вось гэтага вайсковага пытання. Ну, калі нехта можа не цікавіцца гэта, магу нагадаць, тут логіка вельмі простая. Калі ў Польшы будзе падвышацца вось гэты вайсковы кампанент, будзе набудоўвацца вайсковая інфраструктура, ўсё больш грошай будзе ісці на вайсковыя бюджэты, гэта значыць, што Расія мусіць неяк адказваць. Ну, гэта нейкі такі проста законы, тэорыі і практыкі міжнародных адносін. Калі Расія будзе адказваць, то ўзрастае ціск на Беларусь, каб Беларусь прымала тут расійскія вайсковыя базы, напрыклад, уступала ў нейкія іншыя схемы ваенна-палітычныя з Расіі, якія не зусім пажаданыя для Беларусі з пункту гледжання яе суверэнітэту, з пункту гледжання жадання адыгрываць вось гэтую ролю стабілізуючага фактару ў Еўропе. Стабілізуючы фактар у Еўропе нам патрэбен не дзеля таго, каб проста Александр Лукашенко там на нейкім кані ўехаў як міратворец у Еўропу, а дзеля таго, каб зноў ж таки мінімізаваць выклікі нашай бяспекі. Калі Польша вось робіць такія крокі, гэта значыць, так ці інакш гэта супярэчыць нашым інтарэсам. Вось. Ну і акрамя гэтага мы бачым уже некалькі год добры такі працэс нармалізацыі адносінаў з Польшай. Літаральна ж некалькі дзён таму адбыўся візіт Михаила Мясніковіча, і ён там сустракаўся з усім кіраўніцтвам Польшы, прэзідэнтам, прэм'ер-міністрам, кіраўніцтвам абедзвюх палатаў парламента, міністрам замежных справаў і так далей. Размовы былі вельмі канструктыўныя і як бы ёсць нейкія ідэі, як працягваць развіваць гэтыя адносіны. Але ж адначасова, калі мы бачым калі мы назіраем за дзеяннямі Польшы, я думаю, што шмат хто ў беларускай уладзе, у тым ліку Александр Лукашенко, таксама могуць так нейкія пытанні ставіць. Ну, з аднаго боку ідзе вось гэты працэс, з іншага боку, як бы нашы аргументы пра форт Трампа і так далей, яны не чуюцца там у Польшы. Ну, добра, гэта можна сказаць, што асобная справа. Там іншая справа, напрыклад, прыязджае сюды міністр замежных спраў Польшы Чепутович вось на Мюнхенскую канферэнцыю. Таксама вельмі добра, наколькі я разумею, сустрэча з беларускім кіраўніцтвам. Потым ён там выходзіць і кажа у інтэрв'ю, што вось мы лічым, што трэба там працягваць працу такую эфектыўную Белсата, там праціскаць нейкія там каштоўнасці і так далей. Гэта гучыць крышачку інакш, чым тое, што гучыць ад іншых кіраўнікоў Польшы. Разумела, што беларускае кіраўніцтва гэта выклікае нейкія там пытанні і падазрэнні, тым больш, што, наколькі мне вядома, у прыватных размовах некаторыя прадстаўнікі Польшы самі кажуць, што як бы мы шукаем магчымасць збавіцца там ад таго ж Белсата, таму што мы разумеем, што гэта ператварылася ў нейкую проста незразумелую, непадкантрольную такую прапагандысцкую машыну, якая не працуе ніякім чынам ні на карысць Польшы, ні на карысць Беларусі. Ну вось, то бок я вот вы зараз, Евген, выдалі такі інсайт. Атрымліваецца, што зараз стаіць пытанне ўвогуле з польскага боку для того, каб, ну я не ведаю, не пагоршыць адносіны з Беларусю, стаіць пытанне, каб, можа быць, закрыць Белсат? Гэтага я не ведаю. Хаця мы з вами ж ведаем, што колькі там 2 года таму менавіта вось гэтае кіраўніцтва Польшы такое пытанне ставіла, і памятаеце, там была гэтая кампанія «Выратуй Белсат» і гэтак далей. Але я просто ведаю прыватныя вось нейкія выказванні, якія я чуў ад нейкіх дыпламатаў, не самага высокага ўзроўня, ад нейкіх экспертаў польскіх, просто там ад людзей, якія так ці інакш цікавяцца, і гэта, ну вось, не просто там, скажем, думка беларускіх уладаў, тое, што Белсат, ён як бы на карысць нічога не працуе, толькі ён тут і непадкантрольны, і шмат праблемаў стварае, у тым ліку для польскага боку. Ну, гэта калі мы ўжо пра Белсат пачалі размаўляць. Добра, вернемся да вот гэтай размовы кіраўніка Беларусі, і скажыце, вот на ваш погляд, калі ўсё ж таки вот форт Трамп, які там, ну, нібыта плануюць паставіць у Польшы, вот чыста вот для Беларусі ён ніякай пагрозы не нясе. Але вот калі разглядаць гэтае пытанне ў такім шырокім геапалітычным сэнсе, то атрымліваецца, ну, як кажуць, ваяваць-то будуць злева і справа, а над нашымі галовамі бомбы лётаць. Ну, абсалютна. Таму ў выніку нясе пагрозу для Беларусі. То бок, як я сказаў, наўпрост не нясе, ускосна нясе, але ў выніку нам з вами будзе ўсё роўна. Там ускосна гэта ці наўпрост, калі бяда гэтая прыйдзе да нас, у нашай сем'і, там, на нашу зямлю, як бы пафасна гэта не гучала, але гэта праўда, но то вось вынік будзе такім. Яшчэ одно вот выказванне, некалькі разоў Александр Григорович узгадаў там мапы, дзе мяжа польска-беларуская под Мінскам. Сапраўды, вот, ну, я ведаю, што раней-то там у 30-е гады мінулага стагоддзя такія мапы былі, бо і мяжа такая была. Яны зараз што, вот новыя мапы ёсць такія з'яўляюцца? Ці это образна? Я не ведаю, але ж вось гэта да таго ж тэзісу, што я казаў раней, што як з польскага боку, з Варшавы, я ведаю, шмат хто глядзеў
глядзіць на паводзіны і заявы беларусаў і беларускае кіраўніцтва і не можа зразумець, што яны значаць. З аднаго боку там кажуць А, потым Б, ідуць налева направа. Гэтак жа сама і з Мінску глядзець на Варшаву і тое ж самае бачыць. Ёсць гэтыя мапы, няма. Пытанне ў тым, што няма даверу, ёсць вось гэтая гісторыя канфліктных адносінаў, і потым пачынаюць як бы з'яўляцца некаторыя такія сюжэты. Ну, напрыклад, вы памятаеце, некалькі год таму там у Польшы была дыскусія пра тое, якія польскія гістарычныя сімвалы трэба друкаваць на банкнотах, да? Адна справа. Іншая справа, вось, зноў ж такі, да пытання даверу. Ідзе добры перамоўны працэс, і потым раптам з'яўляецца праблема вось гэтых польскіх консулаў, якая замінае не толькі двухбаковым адносінам, але ж і перамоўнаму працэсу паміж Беларусю і цэлым ЕС. Вось як з пункту гледжання Мінска гэта ўсё трактаваць, калі Польша падкрэслівае, што ніякіх тут планаў з картай палякаў, з апалячваннем няма, але навошта тады патрэбныя гэтыя дадатковыя консулы? Тым больш, што беларускі бок як бы лічыць, я не ведаю, тут можна з ім спрачацца, мне падаецца, гэты аргумент дастаткова слушны, што калі ёсць, напрыклад, вось гэты новы візавы рэжым з еўрапейскім звязам, гэта значыць, што колькасць візаў будзе памяншацца менавіта з-за таго, што будзе выдавацца больш доўгатэрміновых візаў. Гэта значыць, што ніякай неабходнасці ў вялікай колькасці польскіх консулаў няма. Польскі бок вось там нейкія свае аргументы высоввае, і зноў такі, гэта не да таго, што мы тут лічым правільным, неправільным, гэта просто вось нам трэба разумець, што ёсць недавер, ці давер, але ж вельмі такі невялічкі толькі, да, такі нестабільны, і ёсць шмат вось розных гэтых сюжэтаў з абодвух бакоў, якія ставяць шмат якія пытанні. Александр Лукашенко вось у такім сваім асабістым рытарычным стылі вельмі, ну, яркім, калі хочаце, так, і ён на гэта ўсё рэагуе і выклікае вось такія рэакцыі нашы з вамі. Падсумоўваем адносіны з Польшай, вот гэтыя непаразуменні, скажем так, у пэўных пытаннях, яно можа сапсаваць ці не на сённяшнім этапе? Вы маеце на увазе заявы, якія былі да, зроблены? вот заявы Лукашэнкі, вот, скажем, вот ён так папракнуў нібыта Польшу, а там пакрыўдзяцца возьмуць. Ну, зноў ж такі, гэта ж не першы раз заявы такі робяцца нават публічна, а не публічна, і тым больш гэта ўсё прамаўляецца, гэта ўсё абмяркоўваецца, таму я не думаю, што вось менавіта гэтыя заявы прывядуць да нейкіх крынных зменаў у працэсе нармалізацыі адносінаў з Польшай. Калі гэтыя змены будуць, яны явна будуць куды больш такіх фундаментальных прычынаў. А вот тое, што вот на адну сябра, краіну сябра Еўрасаюза ідуць такія вот з боку кіраўніка Беларусі, ну нібыта нападкі, хай назовём гэта так. Гэта усяго Еўрасаюза неяк так не прымусіць так насцярожыцца, што вот ён тут на нашага сябра нападае. Куды больш сур'ёзныя нападкі ў бок Польшы вось з-за гэтых жа прычынаў ідуць, напрыклад, з Берліну. Там таксама не разумеюць шмат якія заявы і крокі па двухбаковым супрацоўніцтве са Злучанымі Штатамі Амерыкі у вайсковай сферы, і там таксама выказваюць вось гэты аргумент, што калі Польша будзе працягваць такую лінію, то гэта ставіць пад пытанне супрацоўніцтва у фармаце еўразвязу, гэта ставіць пад пытанне шмат якія інтарэсы таго ж Берліна. Так што я не думаю, што мы тут у той сітуацыі, калі скажам, у Польшы і ў Берліна ці іншых сталіцаў па гэтым канкрэтным пытанні больш агульных інтарэсаў, чым, напрыклад, у Мінска і ў Берліна. Ну, то есть атрымліваецца так, што ёсць агульнае пацяпленне адносінаў паміж Беларусю і Польшай, а то, што пэўныя нюансы, непаразуменні, ну, так заўсёды ёсць... Ну, такі, тым больш, гэта ж не самыя яшчэ такі фундаментальнае непразуменне паміж намі, да? Ён жа нічога гэтым разам не казаў больш канкрэтнага пра, скажам, там, пытанні польскай меншасці тут у Беларусі. Яны завязаныя на карту паляка, на вось гэтыя пытанні нейкіх мапаў, дзе Польша больш шырокая, чым тое, што ёй належаць афіцыйна, да? Але я да таго, што ёсць і куды больш, напэўна, сур'ёзныя пытанні, якія будзе цяжка вырашыць. Дзякуй, мы перарвемся на невялічкую паузу. Зараз кароткі выпуск навінаў на Еўрарадыё. Я нагадаю, што гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамова. У мяне ў гасцях кіраўнік экспертнай групы «Мінскі дыялог» Яўген Прыйгерман.
Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Вітаю, каротка пра асноўныя падзеі. Заснавальнік партала Тутбай Юрый Зісар ужо пракаментаваў свабодзе прысуд Марыне Золатавай. Зразумела, што Марына не вінаватая, але ўлічваючы мэты, якія ставілі перад сабой заказчыкі, гэта яшчэ мяккі прысуд, і я лічу яго перамогай. Канец цытаты. 4 лютага, нагадаю, суд Заводскага раёна Мінска агучыў прысуд Марыне Золатавай па справе Белта, прызнаў Марыну вінаватай у бяздзейнасці службовай асобы і штрафаваў на 300 базавых. Зрэшты, пракурорка патрабавала 1000 базавых. Таксама з Золатавай спаганяюць на карысць Белта 6000 рублёў. Жанчына мусіць заплаціць больш за $6000 агулам. У Брэсце напярэдадні чарговай акцыі пратэсту супраць будаўніцтва акумулятарнага заводу затрыманыя двое журналістаў Мілана Харитонова і Алесь Ляўчук. Штонядзелю ў Брэсце адбываюцца акцыі пратэсту і штонядзелю кагосьці затрымліваюць. Звычайна гэта актывісты і блогеры. Касмічны карабель Crew Dragon, які належыць карпорацыі SpaceX Ілона Маска, упершыню прыстыкаваўся да міжнароднай касмічнай станцыі. Стыкоўка адбывалася цалкам аўтаматычна, а на борце карабля адсутнічаў экіпаж. Прыкладна тыдзень касмічнае судна прабудзе на арбіце, а потым вернецца. Плануецца, што Crew Dragon і ягоны канкурэнт, карабель Boeing, запуск якога яшчэ запланаваны на гэты год, павінны замяніць распрацаваныя расійскія караблі «Саюз», распрацаваныя яшчэ ў 60-х пры дастаўцы астранаўтаў на міжнародную касмічную станцыю. Больш навінаў на еўрарадыё.фм. Еўрарадыё.фм. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі працуе Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Мы працягваем разам з кіраўніком экспертнай групы «Мінскі дыялог» Яўгенам Прыгерманам падводзіць вынікі знешнепалітычнага аспекту размовы з Александра Лукашэнкі з прадстаўнікамі грамадскасці, палітыкамі, журналістамі і гэтак далей, якая прайшла 1 сакавіка. Яўген, ну, мы зразумелі, што калі ёсць нейкія такія прэтэнзіі з боку кіраўніцтва Беларусі да Польшчы, то гэта ніякім чынам, ну, спадзяемся, прынамсі, што не паўплывае на пацяпленне адносінаў паміж нашымі краінамі. І добра, калі так яно і будзе. Давай зараз крыху на поўдзень. Таксама прагучала тэма НАТО, ракеты, якія плануе там НАТО, ядерныя, там, ядерныя, неядерныя, сярэдняй дальнасці паставіць ва ўкраіне і гэтак далей, што, маўляў, гэта не вельмі добра для Беларусі. А наколькі вот такая наша пазіцыя, яна добра-недобра для ўзаемадачынення як з Украінай, якая, ну, нібыта, раз там НАТО плануе нешта паставіць, і яна пагаджаецца. Тут мы... Наши інтарэсы не супадаюць і з НАТО самім. Вот не пагоршацца адносіны? Па-першае, мне невядома, каб НАТО нешта такое прапановала, прынамсі зараз. Можа, я просто гэтага не ведаю. Па-другое, зноў ж такі не бачу, якім чынам гэта неяк можа сапсаваць адносіны. У Беларусі, асабліва калі мы хочам і надалей развіваць вось гэты статус перамоўнай пляцоўкі і фасілітатара нейкіх тут такіх мірных перамоваў, а не наадварот працэсу эскалацыі канфліктнасці. Гэта нармальная паслядоўная пазіцыя казаць усім на ўсход, на захад, поўдзень і поўнач, што мы не хочам ніякага ўзмацнення ваеннай інфраструктуры на наших межах ці ў нашым рэгіёне. І гэта ў гэтым плане абсалютна лагічная заява. Калі мы гэта ж кажам Польшы, калі мы адмаўляем Расійскай Федэрацыю тым, каб размяшчаць тут вайсковую базу, то зразумела, нам ніякім чынам тут не патрэбны гэтыя вось ракеты на поўдні ва ўкраіне. І зноў ж такі тут логіка абсалютна такая ж, як з Польшай, тое, што я казаў. Калі, напрыклад, гіпатэтычна ўявіць сабе, што нейкія такія ракеты там з'явяцца ва ўкраіне, но вельмі цяжка Беларусі будзе патлумачыць Маскве, а я нагадаю, у нас ёсць вайсковае абавязальніцтва перад Масквой, мы ў саюзе, і ў саюзнай дзяржаве, і ў ОДКБ, патлумачыць Маскве, чаму для самой Масквы Беларусь, якая з'яўляецца вось гэтым
вось гэтай пляцоўкай для перамоваў больш выгодная, чым Беларусь, якая з'яўляецца пляцоўкай для расійскіх там нейкіх ваенных узбраенняў. Так што гэта зноў ж такі абсалютна вось наш такі самы просты інтарэс у сферы бяспекі. Ну і да усходняй нашай пазіцыі, скажем так, у сваім звыклым стылі Александр Егорович і расказваў пра тое, якія ў нас добрыя сяброўскія адносіны з Расіяй, яны сябры з Владзімірам Владзіміровичам Пуціным з аднаго боку, з другога боку шлі нараканні і на пэўныя непаразуменні вось тым жа самым падатковым манёўрам, у іншых там палітычных спектрах, інфармацыйных вось гэтых войнах і гэтак далей. Що ж такі, на якім узроўні нашы адносіны з Масквой, з Крамлём, з Расіяй на дадзены момант? На стратэгічным, гэта ж вядомы факт. Зноў, я не думаю, што тое, што ён казаў, неяк па-новаму дае нам падставы паглядзець на гэтыя адносіны. І больш за тое, вось мы за 20, колькі ўжо 5 гадоў прызвычаіліся, што ў нас ёсць Александр Егорович, які з'яўляецца чалавекам, які прымае ўсе рашэнні. Калі мы аналізуем пэўныя яго ці заявы, ці крокі, мы вось схільныя не глядзець так, вось чаму ён гэта зрабіў, там што яму гэта дае, вось пачытаць там шмат якія публікацыі па выніках вялікай размовы, таксама там вось ён сказаў А, гэта значыць, што гэта вось ім успрымаецца як магчымасць падоўжыць сваю асабістую ўладу, а калі б ён сказаў Б, я думаю, што аўтары пісалі больш-менш тое самае. І шмат у чым, конечно, Александр Егорович сам дае гэтыя падставы, таму што ён такі шмат у чым яркі выступоўца, да? І больш за тое, гэта вось краіну, якой мы жывем, гэта тое, што можна назваць персаналісцкім аўтарытарным рэжымам, гэта значыць, што зразумела, ўсё сканцэнтравана вакол яго. Але я б тут усё ж таки заклікаў, калі мы хочам выйсці за вось нейкую такую фейсбучнага ўзроўню дыскусію, крыху больш прафесійна паглядзець, звяртаць увагу і на пэўныя, тое, што можна назваць аб'ектыўнымі фактарамі, якія у нас ёсць, каб выбудоўваць адносіны з нашымі суседзямі, у тым ліку Расійскай Федэрацыі. Так вось, вельмі простая можа быць нейкая формула нашых адносінаў з Расіяй. З аднаго боку, нам патрэбна заставацца суверэннай краінай. Гэта значыць, што мы не можам дазволіць сабе нейкай зусім ужо блізкай інтэграцыі. І вось тое, што мы бачым, гэта якраз таки адлюстроўвае вось гэту аб'ектыўную рэальнасць. З іншага боку, мы не можам неяк так тут кудысьці разварочвацца, з розных прычынаў. Па-першае, няма куды разварочвацца, па-другое, зразумела, што вось менавіта у гэтай улады ёсць вялікі такі вось бэкграунд вельмі дрэнных адносінаў з іншымі накірункамі нашай знешняй палітыкі. Але ж нават калі б гэтага не было, то трэба быць дурнем, каб рабіць нейкія рэзкія там крокі у дачыненні да Масквы, каб выклікаць негатыўную рэакцыю, улічваючы нашу залежнасць, улічваючы вайсковыя магчымасці і гэтак далей. Таму абсалютна заўсёды, будь-то гэта не Лукашенко, нехта іншы, вось будзе нейкая такая двухсэнсоўнасць вось у гэтых адносінах. Будуць заявы, якія часам будуць выглядаць як нейкая шизофрэнія. Я вось пад гэта нават тэарэтычную базу падвожу ў сваю дысертацыю, ўжо всех задалбаў тут, распавядаючы пра стратэгічнае хеджыраванне, але я просто... Мне пра шизофрэнічнасць вельмі спадабалася. Можна там привесці прыклад нечага там шизофрэнічнага, што прагучала падчас этой вялікай размовы? Не, вось тое, што ты кажаш, Міцер, што вось з аднаго боку там і сябар, з іншага боку вось і там скардзімся на тое, што наязджаюць на нас, тут шмат якія пагрозы, но для нейкага вонкавага назіральніка, гэта можа выглядаць шизофрэнічна. Гэта тое ж самае прыблізна, як вось наша сітуацыя адносіны, скажам, з Украінай. То бок мы не прызнаем Крым, і Лукашенко пра гэта зноў казаў, і, дарэчы, сфармуляваў некалькі вельмі такіх моцных аргументаў на гэты конт, да? З іншага боку, мы падтрымліваем Расію, калі вось ёсць гэтае галасаванне па Крыме у Генасамблеі ААН. Я калі вучыўся ў магістратуры яшчэ ў Англіі, нават напісаў дысертацыю і думаў, што я таксама ўсіх здзіўлю там сваіх прафесараў, калі увёў там нават, здаецца, называлася комплекс геапалітычнай шизофрэніі. Не толькі для дачынення да Беларусі, але для ўсіх усходнееўрапейскіх краін, таму што шмат калі мы можам пабачыць гэта нават на ўзроўні публічнай думкі. Вось калі беларусаў пайсці запытаць, вы ж ведаеце гэтыя вынікі пытанняў, у якім саюзе вы хочаце быць. Калі ёсць варыянт, мы хочам быць і з ЕС, і з ЕАЭС, большасць беларусаў будзе схільная выбіраць вось менавіта гэты варыянт. Для шмат каго і ў Расію, і ЕС гэта выглядае проста нейкай шизофрэніяй. Ну і як, здзівіў? Здзівіў, але я так зразумеў, што яны трактавалі гэта як не зусім навуковую формулёўку, і таму нават знізілі мне памятную адзнаку. Но гэта даўно ўжо было. І ўсё ж таки вернемся да ўзаемаадносінаў з Расіяй.
чаго чакаць? Вот можна зрабіць з нейкіх заяваў, тэзісаў Александра Григоровича вот пра гэта паглыбленне інтэграцыі, якога мы тут у нашых эфірах перыядычна то баяліся, то супакоівалі, што іх не будзе. То вот зараз можна зрабіць выснову, што будзе вот з гэтай інтэграцыяй? Ну, канчатковую выснову мы не можем рабіць, тому что як там танго танцуюць же двое, а калі мы разважаем пра міжнародныя адносіны, то тут нават не дзве краіны завязаныя, а шмат якія іншыя фактары. Таму гэта ўсё будзе развівацца ў нейкай дынаміцы, тут будзе важную ролю гуляць і пазіцыя розных колаў там у Расіі, важную ролю будзе гуляць узровень эскалацыі паміж Расіяй і Захадам і шмат якія іншыя фактары. Так што тут вось нейкі канчатковы высновы зрабіць немагчыма, але што дакладна мы бачым, гэта то, што пазіцыя беларускага кіраўніцтва яна нязменная. І дарэчы, ну, мы ж з вами сочым не толькі там, скажем, за заходнімі публікацыямі. Вось калі былі гэтай сустрэчы ў Сочы, шмат якія заходнія выданні вынеслі у загалоўкі вось гэтую фразу, што мы з Пуцінам там гатовыя да аб'яднання. І там пачалося нават некаторыя сур'ёзныя выданні пісалі, што вось напэўна Лукашенко ўсё ж таки пад ціскам Расіі ідзе на аншлюз там і гэтак далей. Але ён жа і тады сказаў, што як там суверэнітэт гэта ікона, да? Але з іншага боку мы там можам і аб'яднацца. Ну, прыблізна тое ж самае ён зараз сказаў, просто уже больш такую кропку паставіў, што мы там можам аб'яднацца, ўсё залежыць ад людзей, а вось людзі 98% не хочуць гэтага. Ну вось. Яшчэ прагучала вот мяне вельмі так вот я не ведаю, можа быть нават, ну просто, скажем так, вот словы яго пра ЕАЭС, што ён расчараваўся ў гэтай структуры. Як гэта можна разумець? Можна сказаць, што мы зараз заявім пра выхад з гэтай інтэграцыйнай структуры? Ну, зноў ж такі, трэба быць дурнямі нават, калі мы расчараваныя ў ЕАЭС ці ў іншых там інтэграцыйных групоўкаў на постсавецкай прасторы, каб адтуль выходзіць. Не толькі таму, што тут мы мусім баяцца нейкай рэакцыі Расіі, але калі мы ўваходзім у такія інтэграцыйныя групоўкі, мы нават калі яны паўнавартасна не працуюць, усё ж такі атрымліваем дадатковы аргумент у перамовах з той жа Расіі. Аргумент легалісткі, аргумент, які стасуецца там з уставам ці дамовай пра Еўразійскі эканамічны саюз. Вы зараз які базіс аргументацыі Беларусі, што тычыцца налогавага манёвра? Ён апелюе да дамовы пра ЕАЭС. Зразумела, там ёсць таксама нюансы, тое, што з 24 і 25 года ствараюцца вось гэта адзіныя рынкі адпаведна газа і нафтапрадуктаў, а да таго часу як бы яны не працуюць, але ж ёсць там пэўныя і ну тое, што юрысты называюць дух гэтых дамоўленасцей і гэтак далей. Гэта як бы так не было, гэта дадатковы аргумент для Беларусі. Таму выходзіць адтуль і пазбаўляцца гэтага аргументу, ну гэта было велізарнае глупства. Але тое, што ў тых умовах, калі Беларусь не задаволеная тым, што там адбываецца, ну зразумела, што мы ж мусім неяк пра гэта казаць. І гэта мы бачым, вось скажем, заявы там Александра Лукашэнкі такія вялікія палітычныя, але беларускі бок жа там на розных нарадах, паседжаннях і гэтак далей, на розных узроўнях міністэрскіх, там нейкіх спецыялістаў, экспертаў пра гэта кажа ўжо не першы год. Так што зноў тут нічога няма дзіўнага, і калі гэта расчараванне будзе паглыбляцца, зразумела, што Беларусі просто будуць дадатковыя імпульсы вось ставіцца да гэтай ідэі дыверсіфікацыі, і тое, што Лукашенко зноў паўтараў формула 30-30-30 больш сур'ёзна, тому што мы таксама ведаем, можна пра шмат якія прыгожыя формулы казаць, але часам, асабліва ў нас вось у гэтым постсавецкім свеце, пакуль петушок кудысьці не клюне, ну зразумела, людзі не вельмі схільныя да таго, каб рабіць пэўныя практычныя крокі. Але вось у гэтым выглядзе ЕАЭС з'яўляецца такім пеўнікам, які якраз таки клюе ў ту самую кропку, якая стымулюе да дадатковых развагаў і дзеянняў. Ну, на заканчэнне вот гэтай вот міжнароднай тэматыкі ў чарговы раз прагучалі словы пра тое, што можа быць міратворцаў нейкіх там на Донбас адправіць Беларусь, яшчэ там пра урэгуляванне вот эту вот кантактную групу ўжо у іншым фармаце неяк вот паспрабаваць урэгуляваць гэты канфлікт на Донбасе. Што ў гэтым накірунку можна чакаць? А таксама не думаю, што чагосьці хутка можна чакаць, прынамсі таму, што ну, сапраўды там выбары зараз у Украіне, цяпер прэзідэнцкія, пасля парламенцкі. Іншая справа, вось пра гэта Лукашенко не казаў, мне падаецца, што беларускім прадстаўнікам трэба пра гэта казаць як на прэзідэнцкім, там на ўсіх іншых узроўнях.
У медыйнай сферы вось гэтая дыскусія пра мінскую пляцоўку і мінскія дамоўленасці, яна крыху непаўнавартасная. Таму што, ну як выглядае, што вось ёсць нейкія мінскія перамовы, яны ні да чаго не вядуць, таму там трэба нейкіх новых гульцоў, у тым ліку Злучаных Штатаў Амерыкі. Фактычна Злучаныя Штаты Амерыкі прысутнічаюць у працэсе. Таму што такое мінскі працэс? Гэта працэс, які накіраваны на выкананне мінскіх дамоўленасцяў. Чым такая сакральная важнасць мінскіх дамоўленасцяў у тым, што яны былі таксама зафіксаваны рашэннем Рады бяспекі ООН. То бок гэта не проста вось 4 прэзідэнты сабраліся ў нармандскім фармаце, а падпісалі, гэта ўжо зафіксаваны як адзіны міжнародны дакумент. Праца па нейкай рэалізацыі гэтага дакумента вядзецца прынамсі на 3 пляцоўках. Першая гэта мінская пляцоўка, вось тое, што кожныя 2 тыдні тут сустракаюцца ў фармаце кантактнай групы АБСЕ. Там абмяркоўваюцца, ну, не выключна гуманітарныя пытанні, але амаль што выключна гуманітарныя пытанні. Нават тое, што тычыцца палітычнага блоку і ваеннага блоку, бяспекі, яно так ці інакш хутчэй працуе вось у гуманітарным фармаце. Там міны, ну, вось зброя, ўсё гэтак далей, да? Іншая, другая пляцоўка, гэта нармандскі фармат. Так ці інакш сустракаюцца там міністры, кіраўнікі краіны, яны таксама працуюць вось менавіта на выкананні гэтых мінскіх дамоўленасцей. І трэці, гэта фармат, які апошнім часам, конечно, не працуе, Сурков, Волкер, Расія, Злучаныя Штаты Амерыкі, таксама яны абмяркоўваюць менавіта гэтыя мінскія дамоўленасці. І таму казаць, што вось Мінск не працуе, ну гэта тады не працуе не Мінск, таму што Мінск, а таму што пакуль няма мадэлі кампрамісу для таго, каб дасягнуць нейкіх рашэнняў і няма палітычнай волі. І я разумею, што кажа Александр Лукашенко. Ён кажа, што патрэбна актыўнае ўключэнне Злучаных Штатаў Амерыкі, каб сваёй прысутнасцю яны прынеслі вось якраз такі палітычны ціск, палітычную увагу, палітычную волю. Але пакуль так выглядае, што, конечно, Злучаныя Штаты Амерыкі не гатовыя выходзіць вось з таго інтымнага фармату Суріка Волкера, які сёння ёсць, але так ці інакш, я думаю, што пасля выбараў у Украіне, конечно, ва ўсіх будзе патрэба, ну, да нейкіх новых рашэнняў кроку высці. Ну и до внутренней политики. На початку нашей размовы ты означил, что вот это слово Лукашенко про измены в Конституцию, про передачу частки неких там обовязков паўнаважанняў от президента до законодаўчай и выканаўчай уладаў. Это вельмі важный, вельмі таки цікавый аспект. По словах Лукашенко, нават хутчэй, чым за 5 гадоў гэтыя змены ў Канстытуцыю будуць падрыхтаваныя, не знаю, уключаецца ў гэты тэрмін і прынятыя ці не уключаецца. Тым не менш, я да чаго? Я вот сёння пачытаў меркаванне такое вядомага юрыста Максима Знака. Ён напісаў у сябе на старонцы ў Фейсбуку, што не трэба нічога мяняць у Канстытуцыі, трэба ўзяць дзеючую Канстытуцыю і проста яе выконваць. Там усё вот гэта ёсць. Просто кто-то перацягнуў на сябе коўдру больш, чым гэта яму дазваляе Канстытуцыя. Але тым не менш, вот пра што сведчаць гэтыя вот размовы, по крайней мере? Ну, па-першае, з палітычнага пункту гледжання я б не пагадзіўся з Максімом, хаця я тут не юрыст, канешне, яму тым больш з яго кваліфікацыяй юрыдычныя моманты бачацца лепей, але ну калі мы паглядзім, напрыклад, нават тыя паўнамоцтвы, якія ў прэзідэнта зафіксаваны ў Канстытуцыі, там прызначэнне суддзяў Канстытуцыйнага суду, так, прызначэнне часткі чальцоў Савета Рэспублікі. Ну, гэта як бы вельмі сур'ёзна. І пра гэта трэба думаць. І в прынцыпе Лукашенко пра што сказаў, што ён разумее, калі я правильно сам зразумею, так, што ён бачыць неабходнасць перанасіць пэўную палітычную увагу з інстытута прэзідэнта на іншыя галіны ўлады, таму што калі пачнецца вось гэты пераходны перыяд, то дастаткова небяспечна, што вось такой вал, такой аб'ём паўнамоцтваў будзе перададзена нейкаму іншаму чалавеку. Непадрыхтаванаму. Непадрыхтаванаму. Ну і тут жа, ну, мы можам тут смяяцца, не смяяцца, але ну, факт тое, што гэта было зроблена, гэта выбудавалось вакол персоны, вось канкрэтна гэтага чалавека. Нравіцца там нам, падабаецца, не падабаецца, як ён сваю ўладу ажыццяўляў, але ж, ну, вось гэта факт. І ён паказаў, што вось так ці інакш сістэма пры ім працавала. Што будзе з іншымі, гэта сапраўды вялікі выклік. Так што у гэтым плане мне, зноў падкрэслю, для мяне гэта была галоўная і вельмі важная думка для як бы будучыні Беларусі. Але ж колькі гэта можа заняць часу і якія будуць дадатковыя выклікі, гэта вялікае пытанне. І не так проста будзе просто сказаць гудбай Александру Григоровичу і сысці. Дзякуй вялікі. Евген Прыгерман, Зміцер Лукашук. Сумесны стрым Еўрарадыё і яе прамовы о 15-й гадзіне у нас у гасцях Матолька, Пальчыс і Белавуз. Пагаворым пра Дзень волі і дзе будзем яго святкаваць.